Усім прывітання. А ці ведалі вы, што звычайная, здавалось бы, камедія можа быць настолькі острай, што яе забароніць цэлая імперія. Вось сёння мы і разбяром менавіта такі выпадак. П'есу, якая праз смех сказала такую горкую праўду, што ўлады проста пабаяліся яе пачуць. І гаворка, канечне ж, пра пінскую шляхту Вінцэнта Дуніна-Марцінкевіча. Гэта ж сапраўдная жамчужына, класіка нашай літаратуры. Але, ведаеце, у гэтай п'есы ёсць адзін сакрэт, і вось яго мы сёння і паспрабуем разгадаць. Цікава тое, што сам аўтар даў ёй вельмі канкрэтнае, такое падвойнае вызначэнне жанру. Гэта не проста камедія, а мяніта фарс-вадзівіль. І вось у гэтай, здавалось бы, чыста акадэмічнай назве і хаваецца ўся, скажем так, выбуховая сіла гэтага твора. Ну дык што ж гэта за звер такі фарс-вадавель? Гэта, ведаеце, нібы змяшаць салодкі ліманад з вострым перцам. Давайте ж паглядзім, што азначае кожная частка гэтага кактэйлю і чаму ў выніку ён атрымаўся такім ядзерным. Добра, пачнём з першай паловы. З той, што здаецца такой лёгкай, такой бяскрыўднай. Пагаворым пра вадавіль. Што это ўвогуле такое і, як кажуць, з чым яго ядуць? Для пачатку давайце зірнем на класічнае вызначэнне. Проста каб разумець, з чым маем справу. Гэта, так бы мовіць, першы інгрэдыент нашай п'есы. Такім чынам, што мы маем? Вадавіль – гэта, па сутнасці, такая лёгкая музычная камедія. Вось проста ўявіце. Кароткая п'еса, усяго адзін акт. Сюжэт – чысты анекдот, дзе ўсё заблыталася, пераблыталася, але ў канцы – хэпі-энд, усё добра. І, вядома, шмат песен. Куплеты, танцы, галаўное, каб гледачу было весела, лёгка і каб інтрыга трымала. Ну што, гучыць даволі проста і зразумела, так? А ці падходзе пінская шляхта пад гэтае апісанне? Давайте праверым. Проста пройдёмся па пунктах. І што мы бачым? Ды тут же 100% трапленне. П'еса кароткая? Так, адзін акт. Сюжэт анекдатычны? Яшчэ які? Спрэчка двух шляхціцаў за лапці – гэта ж чысты анекдот. Дыялогі жывыя і дынамічныя, а самае галоўнае, ёсць і песні, і танцы, і шчаслівая развязка, дзе закаханыя нарэшце могуць быць разам. Выглядае, што ўсё сходзіцца ідэальна. І, дарэчы, наконт музыкі. Яе тут не проста шмат, а вельмі шмат. Толькі ўдумайцеся, у гэтай невялічкай п'есе ажно 9 асобных музычных нумароў. 9! Музыка тут літаральна на кожным кроку. Тут вам і лірычныя сольныя аріі Марысі пры яе каханне, і дуэты закаханых Грышкі і Марысі. Нават у персонажа Куторгі ёсць свае песні. Всё гэта, канечне, створае тую самую атмасферу лёгкасці, весялосці, чысты вадавіль. І здавалася бы, што тут такого? Проста вясёлая, забаўляльная камедія. Але ж мы памятаем, правда? Жанр п'есы не проста вадэвіль. Ён фарс-вадэвіль. Так што час пераходзіць да другой, значна больш з'едлівай і, скажам шчыра, небяспечнай часткі. Давайце разбірацца з фарсам. І вось тут всё становіцца нашмат цікавей. Калі вадавіль – гэта такая вясёленькая мелодыя, то фарс – гэта ўжо аглушальны удар у гонг. Такі, што ўсе азіраюцца. І зноў, как зразумець сутнасць, давайте звярнемся да тэоріі. Што ж такое гэты фарс? І чым ён так прынцыпова адрозніваецца ад лёгкага вадавіля? Так, у адрозненне ад вадавіля, фарс – гэта камедыя, якая, ведаеце, не цырымоніецца. Яна б'е наўпрост. Гумар тут больш грубы, а персанажы і сітуацыі наўмысна перабольшаныя, часам даведзеныя да поўнага абсурду. Бо задача фарсу не проста рассмяшыць, яго задача выкрыць недахопы праз карыкатуру, паказаць усё як у крывым люстэрку. І вось тут пінская шляхта раскрымаецца ва ўсёй красе. Менавіта тут працуе фарс. Паглядзіце, з аднаго боку камічна запалоханая шляхта. Яны дрыжаць перад любым чыноўнікам, але пры гэтым так ганарацца сваім шляхэцтвам. А з іншага боку чыноўнікі Кручкоў і Пісулькін. Гэта ж не проста дрэнныя людзі. Не. Гэта жывыя карыкатуры на владу. Нахабныя, крумпованыя да мозга касцей, яны паводзяць сябе як абсалютныя гаспадары жыцця, якім усё дазволена.
Дык што ж атрымліваецца, калі змешаць гэтыя два жанры, калі спалучыць лёгкасць вадавіля з вастрынёй фарсу? А атрымліваецца тое, што Дунін Марцінкевіч стварыў нешта значна большае, чым проста забаву. Па сутнасці, ён пабудаваў сапраўднага траянскага каня. Бо гэта была не проста камедія. Гэта была геніальна прадуманая сацыяльная крытыка. Аўтар літаральна выкарыстаў смех як зброю. За гэтымі вясёлымі песенкамі і танцамі ён схаваў бязлітаснае высмейванне карупцыі, бюракрацыі, ну і ўвогуле абсурднасці ўсяго сацыяльнага ладу. Ладу, дзе адны могуць беспакарана здзікавіцца, а другія вымушаны пакорліва гэта трываць. І вось тут галоўны ўдар. Пасыл быў вельмі выразны і вельмі моцны. Падумайце самі. Калі нават са шляхтай, хай сабе і дробнай, абыходзяцца як з быдлам, калі яе так лёгка можна абрабаваць і прынізіць, то што тады казаць пра звычайных сялян, у якіх няма нават гэтага прывіднага шляхэцтва? Гэтае пытанне гучала як прамы выклік усёй сістэме. І трэба сказаць, гэты выклік быў пачуты. Те, хто сядзеў пры ўладзе, выдатна ўсё зразумелі. І раптам аказалася, што гэтая вясёлая музычная камедыя зусім не такая бяскрыўдная. Улады, як бачым, выдатна зразумелі гэты намёк. Яны ўбачылі, што за ўсім гэтым смехам і карыкатурай стаіць вельмі небяспечная крытыка рэчайснасці. Праўда, схаваная за лёгкай забаўляльнай формай, была прызнала занадта небяспечнай. І ў выніку п'есу проста забаранілі друкаваць. І вось гэтая аналогія з лыжкай цукру і лекамі, па-мойму, ідэальна ўсё падсумоўвае. Вадавіль – гэта тая самая салодкая абалонка, вясёлыя песні, танцы, любоўная інтрыга. Усё гэта дапамагае гледачу праглынуць горкія, але вельмі неабходныя лекі. А лекае гэта і ёсць бязлітасная сатыра фарсы, якая выкрывае ўсе хваробы грамадства. Ну хіба не геніяльны ход? Такім чынам, уся гісторыя пінскай шляхты подводзіць нас да аднаго пытання. Ці можа простая камедія быць сапраўдна магутнай зброяй? І адказ здаецца відавочны. Так, можа. Бо часам менавіта смех здольны сказаць праўду нашмат гучней, вастрэй і больш балючы, чым любыя самыя сур'ёзныя прамовы.